Беларуская справа і грошы. Тэма, якую немагчыма ігнараваць. Ты пачинаешь, я пачинаю. Ты пачинаешь. Я молчу. Это Валер Руселик, блогер «Дорога». Подписывайтесь вообще на его канал, подписывайтесь на незалежные медиа, на незалежных блогеров, распаўсюджвайце информацию, и мы обовязково пераможем. Кать, и это все было бесплатно. Адразу расшарую тых, хто прыйшоў сюды па нейкія чарговыя срачы, звязаныя з фінансаваннем дэмакратычных сілаў і вось гэтым вось усім. На ютубе дастаткова гаўнаедаў, а таксама лукашысцкіх прапагандыстаў, якія спецыялізуюцца на гэтым пытанні. Таму вам не па адрасе. Я пагавару пра іншае, пра тое, дзе ўзяць грошы на беларусізацыю. Глядзіце, каб адрадзіць беларускую мову, напэўна, ёсць дзве умовы. Па-першае, перастаць яе душыць, перастаць яе пераследаваць, рэпрэсаваць. Ну і па-другое, патрэбная беларусізацыя. Адмысловая дзяржаўная палітыка па адраджэнні і пашырэнні сферы ўжытку беларускай мовы. Гэтыя тэзы я агучваю далёка не ўпершыню, ну вось, да прыкладу, паўтарыў іх і ў адным з папярэдніх выпускаў ЧБ. Каб не было моўных зашквараў, беларуская дзяржава мае перастаць быць крыніцай гэтых зашквараў. Дзеля вяртання да нармальнасці нам патрэбнае нацыянальнае адраджэнне менавіта на дзяржаўным узроўні. І штораз у адказ на гэтае слово я чую одну и тую ж абрыдлую мантру. Маўляў, на эту вашу мову нету денег. Сперва нужно зажить хорошо, а потом уже можно и за мову взяться. Зрэшты, ад гэтых рупліўцаў расейшчыны праз усе гэтыя гады майго беларускамоўнага блогерства я тонамі атрымліваю парады рабіць свой контент па-расейску. Маўляў, і аўдыторыі будзе болей, і праглядаў, і грошай ад манетызацыі. Сапраўдныя гуру Ютубу, толькі чамусьці пераважна ананімныя. Хаця, здавалася б, мусяць мець уласныя мільённыя аўдыторыі. І наогул працягваюць гэтыя дзіўныя людзі, якім аніяк не дае спакою памер маёй аўдыторыі і манетызацыі майго контенту. Гавораць, беларуская мова даўно ўжо мёртвая, няма чаго за яе чапляцца і пагатоў отраджать. В чем смысл перехода на мову? И да, кто будет покрывать экономические убытки, с этим связанные? Экономические расходы. Начнем с детства. Детсад на белорусском. Все книги, учебные материалы, аудио, видео. Это все надо или перевести, или создать новое на белорусском. Все это надо опять напечатать. И сдать. Вся документация, переобучение персонала, школа, универ, вся литература, учеб-материалы, документы, переподготовка всего состава преподавателей. Государство. Вся документация во всех отраслях, весь госаппарат обучить, весь госсектор. Даже название улиц переименовать, вывески, документы и так далее. Дальше. Пропаганда белмовы. Сколько денег нужно, чтобы переубедить людей переходить на белмову? И уж тем более учить на ней своих детей. Развлечения, те же фильмы. Все нужно переводить. Объемы маленькие, потребление. Соответственно, это будет убыточно. И так любая отрасль, по сути. Объясните, зачем тратить деньги на бесперспективный белорусский язык и при этом еще нести убытки и сопротивление общества, если можно перейти на английский? Язык – это просто средство коммуникации, и все. Оно, средство, должно быть максимально эффективным. Да, несомненно, всевозможные тутаки, волынки да и драники на белмове вкуснее. Но это расходы и расходы в нищей стране. Люди просто активнее будут уезжать. Вот и все. Те же страны Балтии. Не особо народ задерживается. Плюс убытки по населению как восполнять. Одно дело – страна англоговорящая. Больше можно эмигрантов привезти, если что. А в белорусскоязычную кто приедет? И так люди бегут. Назад вернутся единицы. Нужно думать. Ведь на десятилетия вперед, а то и на столетия. Все эти убытки ненужные на старте не дадут поднять экономику. Наоборот. А экономика – это фундамент любого государства, основа его независимости и суверенитета. Нет экономики – нет государства. Создать искусственно так не приживется. И вопрос, где на искусственно взять денег? Осветите, пожалуйста, в своем выпуске, за счет чего вы собираетесь финансировать свое видение белорусской Беларуси. Гэта каментары пад згаданым мною выпускам ЧБ. Выбачаюся за гэткую вялікую цытату. Ну але ж чаго з песні словы выкідваць, правда? Скажу адразу. Падобныя пытанні безадносна канкрэтна аўтара зацытаванага мною вышэй каментара асабіста ў мяне пакідаюць уражанне альбо недалёкасці тых, хто іх агучвае, паўтараючы чужыя прапагандысцкія штампы, альбо сведамай крывадушнасці. Ну але пытанні ёсць, давайте пашукаем адказы. Па-першае, альбо мова, альбо каўбаса – гэта самае, што не ёсць закарэлая маніпуляцыя. Ну бо можна падумаць, нібы ўсе беларускамоўныя жабракі і пра каўбасу могуць адно марыць. А вось каб гаварылі па-расейску, то мелі б поўныя кішэні грошай і паляндвіцаў. Магчыма, кагосьці расчарую, але гэта не так.
Выбар паміж мовай і каўбасой абсурдны і маніпулятыўны. Ну, бо можна ж насамрэч быць беларускамоўным і пры гэтым жыць добра, палепей за многіх расейскамоўных. Дасягнуць поспеху, у тым ліку фінансавага, аднолькава могуць і беларускамоўныя, і расейскамоўныя. Прыкладаў процьма. Між тым, гэтае правіла працуе толькі на ўзроўні асобна ўзятых людзей. Ну, бо кожны каваль свайго шчасця. А вось вы мне назавеце хаця б адзін народ, хаця б адзін прыклад, калі тыя, хто адмовіўся ад свайго на карысць расейшчыны і пагатоў увайшоў у склад Расеі і стаў жыць лепей. Ну, хоць адзін самы лядашчы прыклад дайце. Па-другое, я ніколі не разумеў, чаму мы заўжды павінны кіравацца не паспяховымі, а няўдалымі прыкладамі. Вось, маўляў, іншыя спрабавалі адрадзіць сваю мову, але ў іх нічога не атрымалася. Ну, толькі грошы змарнавалі. Все ирландцы – патриоты как один. И гырский наш не замай, но говорить на нем, хоть тресни, не собирается, несмотря на десятилетия обучения в школах и миллионы, потраченные на его популяризацию. І хоць сітуацыя з ірландскай мовай, якая насамрэч адрозніваецца ад гельскай, мовы горнай Шатландыі, куды складанейшая і мае шмат сваіх нюансаў, але добра, давайте спрашчаць. Вось у ірландцаў не атрымалася альбо атрымалася не надта добра. І чаму мы павінны параўноўваць сябе з імі, а не з тымі, у каго якраз-такі атрымалася? Да прыкладу, чаму б нам не параўнаць сябе з Ізраілем? Вы ж ведаеце, што іўрыт, носьбітамі якога сёння з'яўляюцца каля 10 мільёнаў чалавек і які з'яўляецца адной з афіцыйных моваў Ізраілю, стаў практычна мёртвы яшчэ ў другім стагоддзі нашай эры, страціўшы сваю функцыю размоўнай мовы. Аднак, напрыканцы 19 стагоддзя настаўнік Элейзер Іцхок Перельман, дарэчы, наш з вамі зямляк, нарадзінец Віцебшчыны, вядомы больш як Бен Егуда, узяў і адрадзіў гэтую старажытную мову, якая цудоўная гісторыя, праўда? Чаму б нам не ўзяць, за прыклад, яе? Па-трэцяе, наконт абмежаванасці дзяржаўных рэсурсаў. Дык давайте далёка не хадзіць і задамо пытанне наконт мэтазгоднасці адраджэння мовы уласна ізраільцянам. У каго-каго, а ў іх сітуацыя яшчэ зусім нядаўна была, дакладна не лепшая за нашу. Мільёны забітыя, астатнія раскіданыя па свеце. Пры гэтым адусюль гнаныя стагоддзямі. Гістарычная зямля пад чужой уладай. Усё знішчана, выпалена, голы пясок. Сваёй дзяржавы няма. І вось на тле гэтага ўсяго яны адраджаюць сваю мову. Навошта? Няўжо ж няма больш куды скіраваць свае надзвычай абмежаваныя рэсурсы? Няўжо яны памыляліся? А што, калі не? Што, калі жыды цудоўна разумелі, што няма мовы, няма народу? І хто-хто, а яны, перажыўшы Галякост, ужо ж дакладна хацелі жыць, праўда? Жыць як асобы, жыць як народ. І ўзяліся за адраджэнне сваёй мовы. Ну і давайте сёння параўнаем узровень жыцця ў Ізраілі і ў Беларусі. Колькасць насельніцтва прыкладна аднолькавая, каля 9 мільёнаў чалавек. Пры гэтым Ізраіль, які ў 10 разоў меншы за нашу краіну, уваходзіць у 30-ку наймагутнейшых эканомік свету. Летась ВУП Ізраілю склаў больш за 610 мільярдаў даляраў. Гэта 53 тысячы даляраў на аднаго жыхара. У Беларусі ВУП за мінулы год склаў каля 90 мільярдаў. Гэта амаль у 7 разоў менш. Пры гэтым я ведаю гісторыі перасялення з Беларусі, а таксама папросту паездкі на заробкі ў Ізраіль. А вось у адваротным кірунку не ведаю аніводнага выпадку. А вы? Па-чацвёртае, чаго мы ўсё пра Ізраіль ды пра Ізраіль? Давайте згадаем і іншыя краіны. З году ў год першыя радкі ў рэйтынгу краінаў паводле ўзроўню жыцця і ўзроўню шчасця займаюць пераважна скандынавы. Летась першыя месцы падзялілі паміж сабой Фінляндыя, Данія, Ісляндыя і Швецыя. Згаданы вышэй Ізраіль, дарэчы, апынуўся на 8-м месцы. А вось нашу краіну эксперты ААН у свой рэйтынг нават не ўключылі. І ўжо не ўпершыню. Пры гэтым усе самыя заможныя і самыя шчаслівыя краіны свету не толькі маюць уласныя мовы, але і старанна іх развіваюць, укладаючы ў сваю культуру зноўку ж рэкордныя грошы з бюджэту. Вось вы ў курсе, што, да прыкладу, у Ісляндыі кожны 10-й жыхар пісьменнік. Адна з самых шчаслівых і заможных краін у свеце – краіна літаратуры. Хаця б здавалася. Нават 400 тысяч насельніцтва не назбіраецца. Чаго тую ісландскую мову падтрымліваць і развіваць? Ну лепш жа ангельскую там ці кітайскую, праўда?
Ну але ж не, шануюць і захоўваюць сваё, і жывуць добра і шчасліва. Па-пятае, нават расейцы, у мову якіх мяне ўвесь час намаўляюць перайсці, і тыя разумеюць сілу слова. Ці вы думаеце, чаму, захапіўшы ўкраінскі Марыуполь, першай справай акупанты замянілі літару «і» дзесяцірковую на «і» васьмярковую на тамтэйшым прыдарожным знаку? Ну няўжо ж больш анічым не было заняцца? Няўжо ж больш не было куды прыкласці рукі, час і грошы? Якая ў гэтым была эканамічная мэтазгоднасць? Дарэчы, вось у Расіі апошнім часам змагаюцца з замежнымі словамі на ўзроўні законаў, падпісаных Пуціным. А ну-ка, хто патлумачыць эканамічную мэтазгоднасць гэтага змагання? Ідзем далей. Па-шостае, калі адмяняем культуру, якая непатрэбнае марнаванне бюджэтных грошай, то чаго спыняцца-то? Давайте тады адменім і пенсіі, і льготы, розныя там сацыяльныя выплаты. Ну бо навошта проста так раздаваць грошы, правда? Усё адно тыя ж самыя пенсіянеры збольшага не працуюць, адпаведна, не зарабляюць, сядзяць на шыі. Давайте тады зачынім усе рэабілітацыйныя цэнтры для хворых і інвалідаў, у тым ліку для дзяцей. Ну бо зноўку ж, разбазарванне і без таго абмежаваных фінансавых рэсурсаў. А яшчэ лепш, павыганяем усіх пацыентаў з тых рэабілітацыйных цэнтраў і паздаваем памяшканні, да прыкладу, пад казыно для расійскіх крымінальнікаў. Не, ну а чо? Павязуць у Беларусь грошы, будзе вось так, выгодная справа. Па-сёмае, мне заўжды было смешна чытаць каментары з гэткім паказушным клопатам пра народныя грошы, якія, крый Божа, нейкія там адраджэнцы змарнуюць на беларускую мову, на этот никому не нужный мёртвый язык. Вось толькі чамусьці ў гэтых каментатараў не назіраецца клопату пра тое, куды народныя грошы марнуюцца і без падтрымання усялякай там беларускай мовы. Убухваць мільёны на розныя БРСМы, на аўтапрабегі ябацік, на армаду розных безыдэйных ідэолягаў і прапагандыстаў, на залаты унітазы ў 20 рэзідэнцыях, на псеўданародныя сходы, вось на ўсю гэтую хуйню. Вам народных грошай не шкада? Альбо вось лукашысцкі міністр адукацыі Андрэй Іванец сабраўся рабіць Беларусь пляцоўкай для папулярызацыі расійскай мовы. Ёсць у нашым бюджэце грошы на гэта. Дарэчы, вось і спосаб, як падтрымаць нацыянальнае адраджэнне, не ўзяўшы аніводнай дадатковай народнай капейчыны. Папросту перастаем фінансаваць пералічаную вышэй хуйню і скіроўваем ашчаджаныя грошы на беларускую мову і культуру. Профіт яшчэ і застанецца. Эканамічна выгодная справа. Ну і па скрыптум. Насамрэч, беларуская дзяржава не папросту можа ў нейкай там ступені і пры відавочнай эканамічнай выгадзе падтрымліваць беларускую культуру і беларускую мову. Дзяржава абавязаная гэта рабіць. Інакш навошта наагул яна патрэбная? Што тады ў ёй, уласна, беларускага? І што наагул трымае людзей у межах аднае дзяржавы? Калі галоўнае, абы пятая кропка была ў цяпле, то тады чаго здзіўляцца, што з Беларусі з'язджаюць тысячы і тысячы беларусаў. І гэта я не пра тых, хто бяжыць ад палітычных рэпрэсіяў, а пра эканамічных мігрантаў. Ну ось які сэнс усім гэтым людзям заставацца ў Беларусі? Таксама, як і які сэнс беларускамоўным беларусам замежжа альбо іх нашчадкам, якія атрымалі ад бацькоў любоў да гістарычнай радзімы, дапамагаць Беларусі. Усе гэтыя праграмы падтрымання чарнобыльцаў, іншыя гуманітарныя трэкі. Навошта гэта ўсё? Ці не ёсць гэта марнаваннем грошай? Ну, прынамсі для фундатараў. Магчыма, кагосьці моцна здзіўлю, але ёсць гэткая з'ява, як любоў да Беларусі. І гэтая любоў якраз-таки сілкуецца не пабедабеснымі парадамі альбо трактарамі МТЗ. Яна мацуецца беларускімі краявідамі, беларускай культурай і, вядома ж, беларускай мовай. Менавіта родная мова лучыць нас, беларусаў, у адзіную супольнасць, дае адчуванне адзінства і неабыякавасці адзін да аднаго. Менавіта беларуская мова і робіць нас беларусамі, адной вялікай беларускай сям'ёй. Дык а што ж мы, не дапаможам адзін адному ў сваёй сям'і? Нават калі гэта, на першы погляд, і не выглядае мэтазгодным.